древа улоні зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. Бо дитя народиться нам, син буде дадений нам, владарство на плечах у його, і дадуть йому ім'я. Дивосний народця, помоцний, батька вічності, князь миру. Ён узяв на себе наши немочи, забрал наши хвороби, а мы думали, он был пораненый, покараний и знищений Богом, а ён дивосний дар Отца, Бог моцний, батька вічності, князь миру. Он поранений був за грехи наші, покутував за беззаконні. Кара миру нашого була на їм, і ранами його ми оцелілися. Бо он дивосний дар Отца, Бог моцний, батька вічності, князь миру. Годі табе спяваць, лепей мне дапамажы. Потым гэта паспець. Калі яшчэ паспею наспявацца? Ну як калі? Калі калядоўнікі прыйдуць, з імі паспяваеш. Сапраўды, ужо вечар, хутка госці прыйдуць, а я табе нічым і не дапамог. Спраў жа так шмат. О, завіруха, сапраўдная зіма. Недарма завецца снежаннем той месяц, што год да заканчэння вядзе. Так, сапраўды, завіруха вые так, што страх бярэ, а мароз такі вялікі, што ажно дрэвы трышчаць. Так, хоць бы госці не згубіліся на шляху. А то як так? На свята і без гасцей? Не перажывай, знойдуць яны дарогу. Господ дабраславіць. Ды і святло відаць нават у самую цёмную ноч. Хутка прыйдуць. А вось і яны. Вітаем вас со святом, з Рождеством Христовым, дорогие сябры. Са святам нараджэння Господа нашага Ісуса Христа, дарагі брат Лука, паважаны сябар Мацвей. Вітаем вас, госці! Са святам! Ну што, калядоўнікі, заспяваем? Конечно ж, сябра, заспяваем. Господарством Богом супокой послал на гэты час, бо нарадзіўся нам Христос, Збавитель для ўсіх нас. Ад шатана бараніў, вярнуў на добры шлях. Няхай будзе вас радасць і мір, і супакой, няхай будзе у вас радасць і мір. Не бойцеся, сказаў анёл, я радасць вам прынёс, бо сёння быў народжаны Марыі сын Христос. Ён прынясе свабоду ўсім, хто верыць у яго. Няхай будзе у вас радасць і мір, і супакой, няхай будзе у вас радасць і мір. Дык заспявайма Господу все разам спеў хвалы, і прынясем у радасці, удзячнасці дары. Ісус Христос у дзень расла збаўлення нам здабыў. Няхай будзе у вас радасць і мір, і супакой, няхай будзе у вас радасць і мір. Добрая песня.
Добре, може, яшчэ што заспяваем? Годзе табе любы, потым гэта паспеецца. Спачатку людзей за стол патрэбна пасадзіць. Людзі добрыя, праходзьце, сядайце. Госці, дарагія, вельмі ж прашу, распавядайце яшчэ гісторыю раства. Так, сапраўды, каму як не вам ведаць гісторыю раства, аўтарам Евангелля. Добра, добра. Это мы з задавальненнем. Так, Лука? Канешне ж, запісана гэта ў Евангеліі ад Лукі у першым раздзеле з 26 па 38 вершы. А на 6-м месяцы пасланы быў анёл Гаўрыіл ад Бога ў горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам іменем Язэп, з дому Давідавага, а імя у дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Радуйся, дабрадатная, Гасподзь з табою, дабраславённая ты сярод жанчын». Яна, угледзеўшы яго, сумелася ад словаў ягоных і разважала, што б гэта было за вітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо ты здабыла мілату ў Бога. І вось, зачнеш ва ўлонні і народзіш сына, і дасі яму імя Ісус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Всявышняга, і дасць яму Гасподзь Бог пасад Давіда, бацькі ягона. І будзе валадарыць над домам Якова вечна, і царству ягонаму не будзе канца». Марыя сказала анёлу: «Як будзе гэта, калі я мужа не знаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і сіла Всявышня ахіне цябе. Таму і народжанае святое назавецца Сынам Божым. Вось і Елізабета, сваячка твая, называемая няплоднаю, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёй ужо 6-й месяц. Бо ў Бога не застанецца бессілым ніякае слова». Тады Марыя сказала: «Вось раба Гасподняя, хай будзе мне паводле слова твайго». І адышоў ад яе анёл. Вось яшчэ хтосьці да нас у госці. Хутчэй, хутчэй адчыняць дзверы, завіруха ж на вуліцы. Вось які прыемны сюрпрыз. Апостол Ян, вітаю! Вітаю вас. Прывітанне, браце! Якая прыемная сустрэча! Так, дужа прыемна, што ў такі час мы можам быць разам і дабраславённа праводзіць час. Так, сапраўды дабраславенне. Як там спявалася ў той песні? Різдвяна нічка землю сповила, дрімають стомлені пастушки, а опівночі зірка світила, там, де Христа клали в яселки. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосиф допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосиф допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Ідуть пастушки, щоби поклонитися, 3 цари дарунки несуть. У Вифлеємі родився Спаситель, ангели в небі честь віддають. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосиф допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосиф допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Земля радіє, небо співає, святкують Рождество Христа. І ми сьогодні благословляєм Йому, несемо наші серця. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосиф допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка
Марічка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться й Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Цудоўна, браце, але ж не стой на парозе. Праходзь за стол, запрашаем. Дякуй, дякуй. Спадзяюся, я не прапусціў аповед пра гісторыю вараства. Не, мы якраз падыходзім да гэтай часткі. Так, паслухаем працяг гэтай гісторыі, запісаны ў тым жа раздзеле з 39 па 55 верш. І ўстаўшы, Марыя ў дні тыя паспяшалася ў нагорную краіну, у горад Юдаў, і ўвайшла ў дом Захара і прывітала Елізабету. Калі Елізабета пачула вітанне Марыіна, варухнулася дзіцятка ў чэраве яе, і Елісавета напоўнілася Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Дабраславённая ты сярод жанчын, і дабраславённы плод у лоня твайго. І адкуль гэта мне, што прыйшла маці Господа майго да мяне? Бо калі голас вітання твайго дайшоў да слыху майго, варухнулася дзіцятка радасна ў чэраве маім. І добрашчасная тая, якая поверила, бо збудзецца сказанае ёй ад Господа. І сказала Марыя: «Праслаўляе душа моя Господа, і узрадаваўся дух мой у Богу збаўцу маім, што дагледзеў ён пакорлівасць рабы сваёй, бо ад сёння будуць шчасціць мяне ўсе народы, бо ўчыніў мне веліч магутны і святое імя ягонае, і ласка ягоная у роды родаў да тых, што баяцца яго, з'явіў сілу рукі сваёй, рассеяў тых, што заносяцца думкамі сэрца свайго, скінуў моцных стронаў і взвысліў пакорлівых, галодных напоўніў добром, а багатых пусціў ані з чым, прыгарнуў Ізраіля слугу свайго, памятаючы пра міласэрнасць, як казаў бацькам нашым, Абрагаму і семені ягонаму да веку». Пачаўся дзень, зранку сонца ўстала, і час спяваць табе ізноў. Што б ні было і што бы ні чакала, дай мне спяваць, і пакуль прыйдзе ноч. Бога доброслови, о моя душа, слав святое імя. Як ніколі спявай, о душа, слав Божає імя. Ти щодрий на любов, повольний в гневе, великий, вечный, добрый ты, про ласку твою обящу я успеве. Бо 10 000 я знайду причин. Бога доброслови, о моя душа, слав святое ім'я. Як ніколі спявай, о душа, слав Божає ім'я. Вось прыйдзе дзень, калі ўжо сіл не стане, і час наблизится конца майго. Табе, душа моя, спяваць працягне. І 10 000 год і звыш таго. Бога доброслови, о моя душа, слав
святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слав Божає ім'я. Бога да прослави, о моя душа, слав святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слав Божає ім'я. О, нарешті, ось і знакомітае сямейство. Гості родні, вітаємо вас! Дякую за те, що прийшли. Вітаєм, дякую вам. Складана дорога трималася. Але не самая складаная ў нашым жыцці. Тую дорогу просто нельга забыть. Так, складанае падарожжа выпала на наш лёс. Але ж яно было варта того. Так, дзякуй Господу за гэта. Дякую Богу, що і ви завітали до нас у нашу маленькую вёску серед болот і лясов Полесся. Проходьте за стол, родные. Мы аккурат падыходзім да гісторыі пра вашае падарожжа. Так, падарожжа, што здарылася перад падзеяй, якая змяніла всю гісторыю сусвету. І дало жыццё і сэнс многім людзям, у тым ліку і нам. Так, паслухаем працяг гэтай гісторыі, запісаны ў другім раздзеле з першага верша. І сталася ў тыя дні, выйшла ад Цэзара Аўгуста пастанова зрабіць перапіс па ўсім свеце. Гэты перапіс быў першы за панаванне Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Язэп з Галілеі, з гораду Назарэт, у Юдэю, у горад Давіда, названы Бэтлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, запісвацца з Марыяю, заручанай ім жонкаю, якая была цяжарная. Сапраўды, цікавая гісторыя. У такім стане і ў такое складанае падарожжа. І ви нічога не баяліся? Не, Господ дабраславіў нас. І дараваў нам добрую дорогу. Цудоўна, але прашу, каляднікі, і вы заспяваеце што-небудзь. Земля и небо радостно спевают. Ангелы свету, дива обвящают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, Сыну спевают, пастушки играют, Бога споведают, у дитяти Бога знают. Сёння в Вифлееме, дивная новина. Мати Мария, народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, Сыну спевают, пастушки играют, Бога споведают, у дитяти Бога знают. Приходьте кожный, привітать Ісуса, з чистой душою, прославлять імкнися. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, Сину співають, пастушки грають, Бога сповідають, у дитяті Бога знають. О, я акурат узгадала гісторію, што здарилася яшчэ да гэтых часоў. Ти про свою сябровку? Так, менавіта пра яе. Вітаем вас, добрыя людзі! Со святом вас!
Захарія, Єлізабета, ми раді вітати вас у нашій хаті. Гості мої, проходьте, хучей. А я тільки узгадувала про вас. Значиться, ми своєчасово тут. Так, гэта сапраўды Божае дабраславенне, што мы тут. Так, менавіта вы былі бацькамі таго чалавека, што павінен быў падрыхтаваць шлях для месіі. И менавіта вам была открыта тая великая таямница, что хутка народится збаўца. А гісторыя запісана ў Євангелі паводле Лукі у першым раздзеле з 57 па 79 вершы. А Елізабеце настаў час нараджаць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі і сваякі яйныя, што ўзвялічыў Господ міласэрнасць сваю над ёю, і цешыліся з ёю. І сталася, у 8-й дзень прыйшлі абрэзаць дзіцятка, і хацелі назваць яго паводле імя бацькі ягона Захарыя. І адказваючы, маці ягоная сказала: «Не, але ён будзе называцца Янам». І сказалі ёй: «Нікога няма ў родзічаў тваіх, хто называецца гэтым імем». І пыталіся на мігах у бацькі ягонага, як бы ён хацеў назваць яго. І папрасіўшы дошчачку, ён напісаў, кажучы: «Ян імя яму». І ўсе здзівіліся, і адразу расчыніліся вусны ягоныя і язык ягоны, і ён стаў гаварыць, дабраслаўляючы Бога. І стаўся страх на ўсіх, што жылі побач, і гаварылі адзін аднаму словы гэтыя па ўсёй горнай краіне юдэйскай. Усе, якія пачулі, складалі гэта ў сэрцы сваім, кажучы: «Што гэта будзе за дзіця?» І рука Господа была з ім. І Захарыя, бацька ягоны, напоўніўся Духам Святым і прарочыў, кажучы: «Дабраславёны Господ, Бог Ізраіля, што адведаў народ свой і даў выбаўленне яму. І падняў рог збаўлення нашага ў доме Давідава, слугі свайго, як абвясціў вуснамі святых прарокаў сваіх, што былі ад веку, збавіць нас ад ворагаў нашых і ад другіх усіх, якія ненавідзяць нас, учыніць міласэрнасць бацькам нашым і узгадаць святы запавет свой. Прысягу, якой кляўся Абрагаму, бацьку нашаму, даць нам, без страху, выбавіўшы нас з рукі ворагаў нашых, служыць яму ў святасці і праведнасці перад ім ва ўсе дні жыцця нашага. І ты, дзіцятка, будзеш названы прарокам Найвышэйшага, бо будзеш ісці наперадзе перад абліччам Господа, падрыхтаваць шляхі яму, даць народу пазнаць збаўленне ў адпушчэнні грахоў іхніх праз унутраную міласэрнасць Бога нашага, у якой адведаў нас усход з вышыні, з'явіць святло тым, што сядзяць у цемры, і ў ценю смяротным накіраваць ногі нашыя на шлях супакою». Першы раз наросло, анёлы прыйшлі, пастухам расказалі, што ў полі былі, а ў полі яны пільнавалі свае статкі цёмнаю ноччу, калі спяць усе. Раство, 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 цар нарадзіўся, збаўленне прыйшло. Паглядзелі ўверх, зорка ў небе гарыць, на ўсходзе высока дзівосна блішчыць, на зямлю ад яе зямне моцнае шло, і святло не знікала і дзень і ў ноч. Раство, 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 цар нарадзіўся, збаўленне прыйшло. Гэта зорка вяла на паўночны заход, дзе ляжаў Бэтлеем, адпачыў ад турбот. Тут для зоркі ўжо час спыніцца настаў, на тым месцам святым, дзе Ісус ціха спаў. Раство, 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 цар нарадзіўся, збаўленне прыйшло. Ды
давайте усе в один голос спевать, славу Господу сносить, хвалу обвящать. Бою небо землю из нічого створив, і крив'ю своєю людей откупив. Раство, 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 цар народився, збавлення прийшло. Раство, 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 цар народився, збавлення прийшло. Темра, зорки, мітусливий город засинає, тишиня навокал. Цуд здариться зараз. Пра гэтыя падзеі я напісаў у першым раздзеле з 18 па 25 верш. Нараджэнне Ісуса Хрыста было так. Па заручынах маці яго Марыі з Язэпам, перш чым сышліся яны, выявілася, што яна мае ва ўлонні ад Духа Святога. Язэп, муж яе, будучы праведны, не жадаючы зняславіць яе, хацеў употай адпусціць яе. Калі ж надумаў ён гэта, вось анёл Гасподні ў сне явіўся яму і сказаў: «Язэпе, сыне Давідаў, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. І народзіць сына, і дасі яму імя Ісус, бо ён уратуе людзей сваіх ад грахоў іхніх». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Господам праз прарока, які кажа: «Вось дзева ва ўлонні зачне, народзіць сына, і дадуць яму імя Эмануіл, што азначае «з намі Бог». Устаўшы ад сну, Язэп зрабіў, як загадаў яму анёл Гасподні, і прыняў жонку сваю, і не знаў яе, пакуль нарадзіла сына свайго, першароднага, і ён даў яму імя Ісус. Учора з вечора засвятила зора. Учора з вечора засвятила зора, засвятила зора. Зора засвятила, свету звеселила. Зора засвятила, свету звеселила, свету звеселила. Люди, прибегайте, Христа привитайте. Люди, прибегайте, Христа привитайте, Христа привитайте. Христа народжение людям на збавление. Христа народжение людям на збавление, людям на збавление. Здоровы звернуйте, свято означайте. Здоровы бывайте, свято отзначайте, свято отзначайте. Здоровы святкуйте, правины даруйте. Здоровы святкуйте, правины даруйте, правины даруйте. Все так і було. Цудовная ноч. Сапраўды. І гэта не все цуды гэтай ночы. Пра іншыя падзеі распавядаў ужо я у сваім Євангелі. Так, братья, дозволь мне, я зачитаю. Калі ласка, дружа. Гэта записано в Евангелии от Луки у другім разделе з 8 по 20 верш. У той країні були на полі пастухи, які тримали ночную варту каля статку свайго. Раптам з'явився їм анёл Господній, і слава Господня опромінила їх, і сполохилися страхом великим. І сказав їм анёл:
не бойтеся, я узвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе ўсім людзям. Бо сёння нарадзіўся вам у горадзе Давідамі збаўца, які ёсць Христос Гасподзь. І вось вам знак. Вы знойдзеце дзіця ў пялюшках, яно ляжыць у яслях. І раптоўна з'явілася з анёлам шматлікае войска нябеснае, славячы Бога і заклікаючы: слава ў вышнях Богу і на землі мір, і ў людзях добрая воля. Калі анёлы адышлі ад іх на неба, пастухі сказалі адзін аднаму: хадзем у Віфлеем і паглядзім, што там сталася, пра што абвясціў нам Гасподзь. І паспяшаўшыся прыйшлі і знайшлі Марыю і Язэпа і дзіцятка, якое ляжала ў яслях. А убачыўшы, расказалі пра тое, што было абвешчана ім пра дзіцятка гэтае. І все, хто чуў, дзівавалі з таго, што расказвалі ім пастухі. А Марыя прымала ўсе словы гэтыя, складаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, славячы і хвалячы Бога за ўсё тое, што чулі і бачылі, як ім сказана было. Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця хадзіць будзе па водах? Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця будзе збаўцам для народаў? Немаўля, што люляеш ты, прыйшло, каб змяніць цябе. І той, каму жыццё дала, жыццё дае табе. Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця адновіць зрок сляпому? Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця рукою спыніць шторм? Немаўля, што люляеш ты, прайшло нябесны шлях. Калі глядзіш на сына, то бачыш Божы твар. Убачыць сляпы, пачуе глухі, і мёртвы ажыве. Ускочыць храмы, прамовіць нямы: Ісус, табе хвала. Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця панад усім ёсць, што існуе? Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця над светом запануе? Немаўля, што люляеш ты, ягня, хто цемру перамог. І той, хто ціха спіць в яслях, вялікі існы Бог. Як добра вас слухаць, здаецца, так бавіў бы кожны вечар. Так, Любы, вельмі слушна гаворыш. Праз такія гісторыі адчуваеш сваё яднанне з Господам. І пачынаеш бачыць яго ўплыў на сваё асабістае жыццё. Госці, дарагія, распавядайце яшчэ. З задавальненнем. Яшчэ адна цікавая гісторыя здарылася праз некаторы час пасля гэтых падзей. Да Христа прыйшлі людзі з іншай краіны, іншай культуры. Гэта нам паказвае, што нягледзячы на тое, што ўсе людзі розныя, Господ прымае ўсіх і даруе лепшае жыццё, вечнае, а таксама аб'яднаў такіх розных нас. А запісана гэта гісторыя у другім раздзеле Евангелія Мацвея з 1 па 11 верш. Калі ж Ісус нарадзіўся ў Віфлееме юдэйскім у дні цара Ірада, вось мудрацы з усходу прыйшлі ў Іерусалім і кажуць: дзе народжаны цар юдэйскі? Бо бачылі мы зорку яго на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму.
Пачуўшы гэта, цар Ірад занепакоіўся, і ўвесь Іерусалім з ім. І сабраўшы ўсіх першасвятароў і кніжнікаў народных, пытаўся ў іх: «Дзе мае нарадзіцца Христос?» Яны ж сказалі яму: «У Віфлееме юдэйскім». Так, бо напісана праз прарока: «І ты, Віфлееме, земля Юдава, нічым не меншы сярод ваяводстваў юдавых, бо з цябе выйдзе правадыр, які ўсцеражэ народ мой Ізраіля». Тады Ірад, употай паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх час з'яўлення зоркі. І паслаўшы іх у Віфлеем, сказаў: «Ідзеце, добра разведайце пра дзіця, і як знойдзеце, накажаце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму». Яны, выслухаўшы цара, пайшлі. І вось зорка, якую бачылі яны на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль прыйшоўшы, не стала ў гары над месцам, дзе было дзіця. Угледзеўшы зорку, яны ўсцешыліся радасцю вельмі вялікай і, увайшоўшы ў дом, убачылі дзіця з Марыяю, маці яго, і, упаўшы, пакланіліся яму, і, адкрыўшы скарбы свае, прынеслі яму дары: золата, ладан і смірну. Радуйся, свет, Христос ідзе, земля вітай цара. Готовы будзе ты пачуць зямлі нябёсаў спеў, зямлі нябёсаў спеў, зямлі нябёсаў гучны спеў. Хай згіне грэх, хай згіне зло, хай церны не растуць. З нябёс у свет прыйшло святло, шлях страчаны вярнуць, шлях страчаны вярнуць, шлях страчаны для нас вярнуць. Праўды жа злом кіруе ён свету валадар. Ён кліча ўсіх ад тых часоў спазнаць яго любоў, спазнаць яго любоў, спазнаць яго любоў. Нараджэнне Ісуса Христа было дзіўна, і гэта першы яго цуд. Якіх было шмат. Господ зноў наведаў свой народ. І зрабіў усіх людзей часткай гэтага народу праз свайго сына. Нават нас, тых, хто ніколі не ведаў Господа. Не ведаў яго любові. Так, ён прымае кожнага, не гледзячы на знешні выгляд ці мінулыя ўчынкі. Патрэбна толькі прыняць яго ўсім сэрцам. Словы, што абвяшчаюць нам гэта, прамовіў стары Сімеон, калі ўпершыню ўбачыў маленькага Ісуса. Запісаныя яны ў Євангелії паводле Лукі у 2 раздзеле з 29 по 35 вершы. «Сёння адпускаеш раба твайго, владыка, паводле слова твайго з мірам. Бо бачылі вочы мае збавенне твоё, якое ты угатаваў перад абліччам усіх народаў. Святло на асвятленне язычнікаў і славу народу твайго Ізраіля. А Язэп і маці ягоная дзівавалі ад сказанага пра яго. І дабраславіў іх Сімон і сказаў Марыі, маці ягонай: вось, ляжыць гэты на ўпадак і на ўзвышэнне многіх у Ізраілі і на азнаку нязгодаў. І табе самой зброя пратне душу, каб адкрыліся помыслы многіх сэрцаў». Царь народился нам, Збавитель. Ісус нябёсаў дар з'явіўся. Свету святлом ён стаў, надзеяй нам. Радуется земля у час родства, у час родства. Вздымем хвалу, прославим Яго, Ён збаўца, цар нарадзіўся, гэта раство. Ён збаўца, узнясі хвалу, Ён збаўца Господу Христу.
Отца. Цудоўны вечар, спадарства, дабраславёны час. Але штосьці я не даглядзела, за сталом не хапае месца для Ісуса. Сапраўды, як гэта? Ды як увогуле прымаць у госці Господа, цара, у звычайнай проста вясковай хаце? Супакойцеся, паважаныя, не трэба турбавацца. Йому не патрэбны будынкі ці царскія палацы. Не патрэбны яму манументы і помнікі. Не патрэбны яму пампэзныя выявы, шматлікія арганізацыі, святары і намеснікі. Не патрэбны яму шматлікія ўбранствы. Яму патрэбна наша сэрца, каб жыць і быць у ім. Каб вучыць нас, клапаціцца аб кожным, суправаджаць у гэтым жыцці. А як нам больш даведацца пра яго? У Бібліі ёсць шмат цікавых гісторый з яго жыцця. Пра іх вы можаце даведацца на яе старонках. І вось што цікава. Христос быў сапраўдным сябрам апосталам у іх зямным жыцці. Ён жа застаецца ім і зараз. І будзе і ў іншым жыцці. Ён можа стаць і вашым сябрам. Сябрам усіх тых, хто прыняў яго ў сваё сэрца. І аддаў яму сваё жыццё. Няхай Христос народзіцца ў кожным сэрцы. Няхай ён прынясе сваю любоў. Запрасіце яго ў сваё жыццё. Не адкладвайце на доўгі час. Ён чакае цябе. Ён хутка прыйдзе за намі. Мы будзем разам з ім назаўсёды. Са святам вас! Шчаслівага ўсім Раства! Чакаем цябе. Са святам вас, дарагія. З Рождеством Христовым. Читаю книгу «Открытие», 22 раздел, 16, 17, 20, 21 верши. «Я, Иисус, послал анёла моего засведчить вам гэта у церквах. Я есть корень и нашаток Давидов, зорка светлая и золковая. И дух и невеста кажуть, прийди, спрагнений хай приходить, і хто жадає, нехай бере воду життя за даром. Той, хто свідчить гэта каже, вось приду не в забаве, амінь. Так приди, Господи Иисусе, и милота Господа нашего Иисуса Христа з усіми вами. Амінь. Чуєш гучний спів з небес, народився нам Христос, мир и ласку на землю, пробачення всім принес. Повстає народ правдив, разом з воїнством святим, радостно ми обвестим, народився Божий Син. Чуєш гучний спів з небес, народився нам Христос. Всі аньоли і земля славять вічного царя. Ми так само владару отдаємо всю хвалу. Сина Богу тіла вів, как земний он шлях прожив. Свет Христос перемянил, Божий Сын Иммануил. Чуєш гучний спів з небес, народився нам Христос. Миру князь стає в хвале, сонця правди узыте, ён життя